Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ешь, покуль не запяешь. А у нас сёння, и купалачка, а у нас завтра Иванечка. Прывітанне, сябры, з вами зноў кулінарна-музычная праграма «Еш, пакуль не запяеш» і Іван Кірчук і Сяржук Марков. Так, Іван Іванович зноў азначыў нашу тэму. Сёння мы будзем размаўляць пра купальне, так? Одну перадачу не уложимся. Столько материалов. Паспрабуем, але наўрад ці. Скажем так, купальне частка першая. І што мы будзем сёння гатаваць? Ну, глядзіце, у нас сёння зусім так, можна сказаць, худненька, лёгенька, простая, зусім абсалютна вясковая страва, сырнікі, але не звычайныя сырнікі, як мы ўжо прызвычаіліся, што яны там з нейкімі разынкамі ці сухафруктамі, з курагой, чарнаслівінкай, салодкія такія, а такія будні з кменам, ці як, ну... Я б сказал, для дорослых. Кменам, для дорослых. Солодка. Так, гэта для дарослых. Сырнікі для дарослых. І якраз купальні будуць такія, ну, маленькія сонейкі. Вось. Ну, што трэба? Во, глядзіце, у нас тварог, одно яйко, мука і крыху кмену. Все, і больш нічога. И жаданне. І жаданне. Жаданне і добры настрой, песні, музыка у выкананні Івана Івановича Кірчука, а я пачынаю мясіць. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ой, пойдем, сестрыцы, под ясну зарницу, ночь малая, ды купальная. Набяром, сестрыцы, жоўтага пясочку, іграй сонца, ды зарою. Відаць, усе ведаюць, што на купалле гэта катарсіс. Катарсіс таму, што вода, зямля, усе расліны, агонь, усе дапамагаюць чалавеку прайсці гэта ачышчэнне, атрымаць здароўе, маладосць, тую моц, якой не хапала на працягу года. Таму дзяўчаткі, зразумела, збіраюць кветачкі. Кветачкі неабыякавыя збіраюць, просто каля плоту рвуць, размаўляюць з кветкамі, таму што сёння ёсць інфармацыя, як расліны рэагуюць на музыку, на слова. Чуюць і адчуваюць. А бабулі казалі, што без песні ніхто кветачкі не збіраў. З імі трэба было размаўляць, плесці вяночак. Але павінны памятаць, тыя, хто ўжо замужам, то не хадзіце і не збірайце, і не пляціце вяночкі, таму што у вас уже ўсё ёсць. Ну, деткам можа пляціце, вучыце дзяцей. Але ўжо варажыць, я маю на ўвазе варажыць дарослым дзяўчатам або кабетам, якія ўжо маюць сям'ю, не можна, так кажуць бабулькі. Ну што ж, збіраем кветкі, а хлопцы ладзяць вогнішча, таму што без агня не адбываецца ні адно купалле. І ў гэты час лічылася, што ведзьмы маглі ператварацца ў жаб. Адну прынёс, праўда, не сапраўдна, але хто хоча злапаць каля плоту. Пакуль тут жаба квакае, я крыху яшчэ солі дадам. Ага, ператвараліся ў жабу і маглі ператварыцца нават у змею. Вось. То давайте будзем я напяяць і 3 змей пільнаваць. Адна змея кароў саклікала, другая спор з хлеба збірала, а трэця на людзей пускала упадак і паморы. Таму праспяваю песню, якая, як і замова, гучыць на купаллі. Кохана Івана, Анна Йоганна, темные ночи, коханаю.
Кохана Івана, кахиля злює мої очі, коханою. Ой-ой-ой-ой-ой. А Иван Иванович, скажите, но некоторые блытают Ивана Купала, так, что есть такая конкретная межа, якая каже, сёння Купала, завтра Ян. То гэта два асобныя святы. Яна Хрестителя. Ну, по-перше, Яна Хрестителя, ну, зрозуміло, 7-го, Купала 6-го. Але бачите, яны зноў-такі разам, як мы говоримо про всі... Я пакуль две лыжачкі мукі. Ага. Да? Як ми говоримо про всі святи, які існували, ми в одній пісні упоминаємо і паганське божество, але мені не вельми подобається паганське. Це знов-таки культура іншого, будемо казати, часу, так? І успоминаємо Яна Хрестителя. І в цей час знов-таки відбуваються моменти вельми подобні у церкві, у костелі, з водою, з огнем зв'язані. Тому що ну, гэта найбольшы росквіт прыроды ў гэты час. Зёлкі, травы. Нават гавораць так, што ў гэты час травы і зёлкі атрымлівалі дар маўлення, маглі перахадзіць з месца на месца, перашэптвацца галінкамі, нават лісцем. І тыя людзі, якія, будзем казаць, сябравалі з раслінамі, з дрэвамі, не маглі ўсё гэта пачуць, зразумець тую мову. А ці правду кажуць, што гэта самыя, ну як ёсць, самае эратычнае свята ў Беларусі? Ну чаму не, калі росквіт? Кажуць, што дзеці, якія былі зачатыя ў купальскую ноч, былі святымі і былі багатырамі. Але мы даволі мала бачым багатыроў і святых, таму што каб зачаць... Не, трэба было выканаць усё, што адбывалася, і кветачкі сабраць, і удзел у карагодах прыняць, і ў расе пакачацца, і сонца сустрэць. А праз вогнішча паскакаць? Я, дарэчы, сонца прынёс адразу, таму што сёння сонца няма, але бачыце, сонца, я нават песню магу потым праспяваць. Але абавязкова сустракалі сонца на купале, бо лічылася, што ў гэту ноч сонца едзе на 3 конях, залатых, срэбным і пярловым, рассыпае промні. А хто бачыў на купале сонца, можа дадаць, што яно і праўда мяняецца. Гэта незвычайны такі эфект, які адбываецца. Таму, ну, гэта тая моц, якую нашы продкі, ну, можа, выкарыстоўвалі, як вы кажаце, эротыка, што не песня, што не танец, там можна знайсці гэта ўсё. Але зразумела, што на купалі выбіраліся пары, і тыя хлопцы выглядалі дзяўчат, дзяўчаты кідалі ў агонь, будзем казаць, вяночак, і калі яна табе падабалася, ты павінен быў з гэтага вогнішча выхапіць, а не проста потым ёю скакаць праз агонь. І спыт павінен прайсці. І каб вось гэтай багатыры нарадзіліся, трэба, каб ўсё кола гэтых абрадаў павінна было быць выканана. Ну, я думаю так, што не проста адразу прыйсці на купале, взяць дзяўчыну... А то адразу раз і качацца ў расе. Не, і пайшоў шукаць купальскую кветку. Але ж гэта міф, ніхто не бачыў. Але калі хто знаходзіў гэту купальскую кветку, ён пачынаў разумець галасы звярэй, птушак і гэтак далей. Таму хто ж табе такое адразу дасць? Ну так, ну гэта тая самая папараць кветка. Так. І адразу чуеш і звяру, і птушак. Можна скарб знайсці. Цуд. Ой, Яна Купала, девочка го распознала, девочка го распознала, яна 2 хлопцаў любіла, яна 2 хлопцаў любіла, ад іх сыночка ўрадзіла, ад іх сыночка ўрадзіла, сама ім імя давала, сама ім імя давала, я нам Пятром іх назвала. Вось песня пра каго? Пра дзяўчыну? Ці пра некую матку боску, якая нарадзіла, будзем казаць, Яна і Пятра, святых. Вось вам песня, у якой зноў-такі закадзіравана тая інфармацыя, да якой яшчэ трэба дадумацца. І зноў тыя дзевачкі, дзяўчаты, да, ўсё ніяк вызначыцца не могуць. Не могуць. Всё, абодвух кахае, і ўсё, ну што ж ты тут зробіш? А я дадам, што як і на русалкі, так і на купале упрыгожвалі дзеўчыну, або была купалка. Ёсць рэгіёны, дзе быў купаліш, разам з ёй ішоў хлопец упрыгожаны, пара ішла адразу. Ну і, зразумела, вялі через усю вёску, заходзілі ў двары, запрашалі ўсіх на купале. Добрый вечар, завём мы вас на купале, сам Бог будзе агонь раскладаць, усіх святых сабе сазываць, і так далей. Ішла купала сялом, сялом, купала на Івана,
закрывши вочки пером, купала на Ивана. Слыла купалка теплом добром, купала на Ивана. Святила ночки огнем, купала на Ивана. Славу куполу пяем, купала на Ивана. Ось, калі купалку вялі, гучалі песні, а калі ведзьму ганялі, то заўсёды грукалі. У жалезе, у якія там збанкі, што знаходзілі жалезныя, у засланкі, каб адагнаць, крычалі. І ўжо так лічылася, што адганялі. Бо лічылася, што ведзьма можа прыйсці да купальскага вогнішча, нават узяць галавешку, і з гэтай галавешкай можа нарабіць усякай бяды ў хату. Мы засцерагаліся, так, ад ведзьмы. Ведьма. Ну, нават у Троіцы, я так разумею, вельмі шмат песень, прысвечаных купальні. Ну і тут была одна бяда, хочу папярэдзіць тых, хто бярэ матэрыялы этнаграфічныя, звязаныя, будзем казаць, з нячысцікамі або з нячыстай сілай, таму што адна з песень менавіта з альбома «Жар-жар». Жар-жар. Жар-жар. Ён такі у вас ого-го. От ого-го, і ён Ого-го. завіс на 3 гады, таму што мы ўзялі, я цяпер толькі разумею, адну з песень, звязаную з абярэгам, так. І відаць, што гэта ведзьма, яна 3 гады трымала кружэлку, я не магла ніяк выйсці, таму што там ёсць у песні нейкі праклён на ведзьму. Ну і сама яна, ведаеце, калі мы ведаем песні сучасных кампазітараў, ведаем колькі гадоў, то мы ж не ведаем, колькі гэта песня спявалася, калі яна выконвалася, якія людзі яе выконвалі. Яна ёсць у запісы, але ці можам мы яе выкарыстоўваць самі? Трэба задумацца. І вось там былі дзіўныя рэчы. Напрыклад, мы запісалі песню, я зараз, напрыклад, кажу, у тональнасці до мінор, а на раніцы прыходзім, уся песня ў сі міноры. І гэта не гукарэжысёр. І гукарэжысёр так разводзіць рукі, кажа, слухайце, гэта ўпершыню, чтобы так сама песня з'ехала там на цэлы тон, ці неяк нешта яшчэ змянілася. Вельмі складана ішла запіс гэтага кампакт-дыска, і мы з цягам часу ўсё больш і больш разумеем, што калі мы бярем у працу нейкія фальклорныя творы, то павінны быць вельмі асцярожнымі. І не ўсе песні, дарэчы, гучаць са сцэны. Яны маюць некую сваю моц і свой час. Яна не зімой павінна выконвацца, зразумела. Што гэта купальня, гэта якраз, па-перша, гэта і культ продкаў, гэта і культ зеляніны, гэта і той эрас, пра які вы гаворыце. Гэта кульмінацыя, будзем казаць, года, калі усё давала моц чалавеку. Калі ты нармальна адносіўся да... Ну, зараз, напэўна, гэта самае папулярнае свята і ў моладзі таксама, і ў рэканструктараў. Тут бяда, ведаеце якая? Калі ў нас народ з'ездзіў на купалле, яны распавядаюць так. Мы учора з'елі шашлык і палаіліся. І спалілі 10 пакрышак. 2 кола. Вось. Яны забываюць, што купальскае вогнішча гэта жывы агонь, які робіцца плашкамі драўлянымі або крэмень. Гэта не запалкі, не зажыгалкі. Я памятаю, ведаеце, што калі набылі лецішча на ўдачу, так? І мы з маім дзядзькам кожную купальскую ноч не спалі, сядзелі там на паддашку і глядзелі, каб не падпёрлі дзверы ці якую гадасць не зрабілі там у агародзе. Рабілі гэта. А гэта правільна? Гэта можна было на купальскую ноч? Ну, лічылася, што гэты час, калі, ведаеце, самая кароткая ноч і разгул нячысцікаў менавіта. І такая ж ноч адбываецца на каляду, калі самая доўгая ноч, не кароткая. Таксама лічыцца, што гэта ідзе барацьба такіх добрых сіл і злых сіл. На гэты час могуць ведзьмы, чэрці, як расказваюць бабулі, прыходзіць. Але тое, што нельга спаць, вы правільна рабілі, бабулі распавядалі, што у купальскую ноч нельга спаць. Ніхто не павінен спаць. Таму што яна яшчэ кароткая. Я не ведаю, я уже з тых часоў сплю нормально. Нормально себе адчуваю. Нічога, нікога не трэба пільнаваць там. Так, пайду памыю ручку, это вельмі неэстэтычна выглядае. Ну што ж, трэба нам пакласці нашы сырнічкі на патэльню. Хай яны паціху тут смажацца. Вось, крыху трэба дадаць, напэўна, нам. І пайшлі.
Пакуль будзе рыхтавацца нашы сырнічкі, мы будем чакаць сонца, калі ён з'явіцца. Да ты яркая, ой, солнце, солнца, ой, не бывало же ты у найме, чтоб ты у найме побывал. Побывал, и ты бы по мне погадал. Погадал, и ты бы поздненько усходжал. Усходжал, и да раненько заходжал. Да ты яркое солнце. И тебе. Дякую. Пригожа і сонненька. Іван Іванович, глядзіце, ўжо змяніў зімовую шапку на летні варыянт. Гэта якраз рабіць абрады каля вогнішча, палохаць тых, хто верыць. А гэты, будзем казаць, галаўны ўбор, ён належыць да зварота да агню. Таму ён з бярэсты зроблены. З бурштынам? Трошкі упрыгожаны. Як хацелася ўпрыгожыць, каб выглядаць прыгожа. Што у вас зноў такі з інструментаў новенькага яшчэ тут ёсць? Так, жа бы мы паказалі. Варган быў, ражок быў. Ну, відаць, гэта змея, яна зроблена з сціў-хабак, гэта з Англіі майстар. Яго музычныя інструменты даволі шмат, нават гонг. Хацеў гонг прывезці, але, відаць, наступным разам прывязу яго таксама паказаць. Ну, яго музычныя інструменты прапісаны амаль ва ўсіх кружэлках Троіцы. Я і выкарыстоўваю ў абрадзе, таму што браць жывую змяю і паказваць не, калі ты дастаеш з-пад пахі або са сцэны, думаеш, што трошкі падобнае. Ну, і на ёй зноў такі можна. Зноў так, можна іграць, яна круціцца, і такі вельмі цікавы таксама гук адбываецца, калі яна закруціцца. Больше веровачкі трэба зрабіць. Ну, і вось пласціны розныя, ім таксама зроблены. Ну, вялікая колькасць варганаў, хочацца сказаць Сергею Хацкевічу дзякуй, і зараз шмат народных майстроў, якія вырабляюць варганы, яны звяртаюцца да мяне, каб, таксама я купіў у іх і на іх іграў. Але зараз уже вялікая колькасць, амаль 12 іх ёсць з розных краін, з Славеніі, з Венгрыі, беларускія, а яны нечым адрозніваюцца канструкцыі? Ну так, ёсць прынцыпы адной і той. Ёсць хендмейд, кажуць хлопцы, якія не выкарыстоўваюць ніякіх іншых інструментаў, робяць так ручную. Яны розныя па танальнасці. У Хацкевіча я браў вельмі нізкія фа, соль, ля, такія нізкія арганы, каб быў такі нізкі гук, таму што гэтыя ноты былі патрэбныя ў альбом апошняй Троіцы. Таму адрозніваюцца, і формы адрозніваюцца. Ну, а ён такі магутны інструмент, таму што кажуць, вось там чукчы-чукчы. Ну, ведаеце, яны знаходзіліся ў музеях нашых ёсць 11 стагоддзя і 16 стагоддзя. Здаецца, што гэта інструмент такі, што ён існаваў ва ўсім свеце. І так нельга казаць, што гэта чукчы, бо распаўсюджаны больш у іх. У іх холадна, яны не могуць взяць скрипачку. А Іван Іванович, калі вяртацца да купалі, глядзіце, мы ўсё кажам пра моладзь. А які ўдзел і ўвогуле ці прымалі старыя людзі? Тое, што ведаю, прымалі, але, напрыклад, праз вогнішча не маглі скакаць, бо ўжо былі ва ўзросце, тады яны пераступалі вось праз гэтыя копны крапівы. Яны маглі распавядаць пра тыя травы, зёлкі лекавыя, якія былі ў іх мясцовасці. Яны маглі распавядаць нейкія легенды, паданні, нават пра папараць кветку, моладзь, тому што моладзь гэта магла не ведаць. Таму яны былі на гэтых святах. Я ж кажу, што нельга было спаць у гэта свята, і ўсе выходзілі. Лічылася, што толькі ведзь магла не выходзіць, пільнавала той час, калі дзе-што украсці. І адразу тады народ даведваўся, хто там ведзьма ў вёсцы. Яны ведалі. Гэта купалі такі старажытны першы фестывальнікі, атрымліваецца. Там і фудкорт ёсць, дзе старыя людзі там зёлкі прадаюць, там можна нейкай гарбатай пачаставацца. Там табе майстар-класы і па прыгатаванні ўсяго гэтага, і яшчэ можна і байкі нейкія пачуць. Так, я так разумею, мне трэба зараз перагарнуць яшчэ раз. Сырнічкі гляну. Так, ну што, перагарнем нашы сырнічкі
для дорослих, як сказав Іван Іванович, тому що все ж таки купальне свято такое не вельми дитяче. Ось тому і сирники у нас для дорослих. Ой, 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 які на тут усередині підсмажилися. Добре. О! Оп. Сырнички наши готовые. Засталося нам тільки викласти їх сюди. Акуратненько, ось так. Під ритми. Пригожує. Як на Івана дуже рано, ой, рано на Івана, дуже рано сонце грало, ой, рано на Івана, а тому дівка воду брала, ой, рано на Івана, як прийшло к їй 3 малойці, ой, рано на Івана, стали я не жартувати, ой, рано на Івана, не була чому не спала, ой, рано на Івана, на торгу все слухала, ой, рано на Ивана, что девочки подорожели, ой, рано на Ивана, а хлопчики подешевели, ой, рано на Ивана, за девочек 1000 дают, ой, рано на Ивана, а хлопчиков дарма не берут, ой, рано на Ивана. Бачиш, упоминаем і дівчат, і хлопців. Ага, і хлопчиків дарма не беруть. Ну, гэта вони так жартовали. Такі жарти. Так, Сонейка, ваша Сонейка, будь Ні, ласка. я не з'їм його. Так, ну що, ось вам віделець, Іван Іванович. А, це треба їсти. Приймайте. Ну, що ж ми ще поспівали. Треба і поїсти. Зараз сметанкою же треба їсти. Так, так. О, дорослі наші сирнички. Знов сонце і луна. Сирники. Так. Все солярні некие такі символи отримуються у нас. Ну, треба трошки. А що на Купалі, до речі, я бачу, що на Купалі там робили вже і кулагу. Яєшня. Яєшня. Ну, треба було зрозуміти, що І було на коляди, перше. і на- Яйко чи куриця. Ну, ми І вже ось тоді гэту висвітляли, тайну здається. повинні нейк розгадати. Ну, здається, все ж таки яй. Да? Ні, я тоді не жив. Так, ну що, спробуємо? Старт. А яєшні, глядите, отрымливается яєшня і на коляди, і на Купалі. Ну що, гэта, ну так, це ж все своє було, каля хати ж не треба було йти у краму, нечто купляти, як зараз там суші, наприклад. Ніяка інша їжа. Ну що, поїхали? Так. Дорослые, кашотники сюда. Мне нагадало сухий литовський сир з міном. Так, За им ездили. пельмени. Батьки из Лиды ездили и привозили, а мы малые не вельми хотели его грызти, потому что он был такой твердый. Але и нагадывает трошки. Угу. Видать, коли подсушить, так само буде, не? Не. Ну что, разошлись мы? Ну, почекайте, как он. Да. Шостый з'їм потом. Чтобы покинуть ще нашу всю здимочную группе, оставаться так само. Ну что, сябры, развитываемся, так? Так. На сегодня мы развитываемся. Добрых вам дзён, веселых усіх святаў. Ну и, зразумела, смачны есці. З вами были Иван Киршук. Сажук Довбушев. Не, Сяржук Марк. Так, гэта праграма «Еш, пакуль не запяеш». Да сустрэчы праз тыдзень. Всяго добрага. Всего доброго. Пакуль не запяеш.
Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.